Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І ў вашых вушах 122 выпуск падкаста, у якім я з вами буду дзяліцца навінамі, якія адбыліся ў літаратурным свеце за красавік. Вось так, рэдкі выпадак, калі абсалютна ніякай дыгрэсіі лірычных адхіленняў, адразу пачынаем выпуск без розных гісторый, без адказаў на пытанні. Магчыма, нейкія гісторыі буду расказваць у працэсе, але тут адразу, проста з моста ў раку. І першая навіна будзе пра літаратурныя прэміі. У красавіку быў абвешчаны шорт-ліст міжнароднай букераўскай прэміі 2024 года. І гэта адна з нямногіх літаратурных прэмій, за якой я сачу. І нагадаю, што гэтая прэмія ўручаецца за найлепшы перакладзены на англійскую мову і апублікаваны ў Великабрытаніі ці Ірландыі мастацкі твор. І сёлета ў шорт-ліст увайшлі 6 кніг, якія перакладзеныя на англійскую з 6 моў арыгінала. Гэта раманы, цытую аргкамітэт прэміі, якія кідаюць крытычны погляд на падзеленыя сем'і і падзеленыя грамадствы, пераглядаючы мінулае як нядаўняе, так і далёкае, каб дапамагчы зразумець сучаснасць. Як той казаў, нічога не зразумела, але вельмі цікава. І геаграфія сёлетняга кароткага спіса прадстаўлена 3 кантынентамі і 6 краінамі. Гэта Аргенціна, Бразілія, Германія, Нідерланды, Паўднёвая Карэя і Швецыя. Па-мойму, вельмі разнастайна. Тут палова таго, што мяне не цікавіць, напрыклад, Аргенціна, Бразілія і Паўднёвая Карэя, але вось літаратуру Германіі, Нідерландаў, Швецыі, у прынцыпе, я чытаю. І ўжо 21 траўня мы даведаемся імя пераможцы, ну а пра кнігу мінулагодняга лаўрэата гэтай прэміі Георгія Гаспадзінава я вам расказвала некалькі выпускаў таму. Ну а таксама ўжо трымаю ў руках 2 такія вялікія тамы, трошкі, можа быць, кніжны АСМР, гэта я пашабуршала трошкі вокладкамі. Я купіла ў арыгінале 2 кніжкі мінулагодніх шорт-лістараў, яны не перамаглі, таму што, як вы памятаеце, перамог Георгій Гаспадзінаў, але 2 гэтыя кніжкі таксама так даволі моцна пашумелі ў літаратурнай прасторы і шумяць і цяпер. І вось я на іх гляджу і проста у захапленні ад вокладак. І першая кніга гэта Пол Лінч «Profit Song», і гэтая кніга даволі вялікага памеру, але я калі яе разгарнула, я парадавалася, мой унутраны крот парадаваўся, хаця які ўнутраны. Я, насамрэч, крот, чалавек з вельмі дрэнным зрокам, парадавалася таму, які вялікі тут шрыфт. І калі я ўбачыла, што тут 300 старонак яшчэ і вялікім шрыфтам, ну, як бы гэта на 3 гадзіны кніга. Насамрэч, жартую, але кніга, якую я вельмі хачу прачытаць, таму што гэтая кніга расказвае нам пра Ірландыю. І вы ведаеце, што вельмі часта моўная сітуацыя ў Беларусі параўноўваецца з моўнай сітуацыяй ў Ірландыі, што я лічу, у прынцыпе, даволі некарэктна, але ў пэўнай ступені мы пэўныя паралелі правесці можам. І таксама я недзе чула, што гэтая кніга неяк нас будзе адсылаць да падзей у Беларусі ў 2020 годзе, таму тым цікавей гэта будзе прачытаць. Ну і другая кніга ўжо не можа мяне парадаваць такімі цудоўнымі вялікімі літаркамі, разгортваю і бачу, ну, такі абсалютна звычайны шрыфт, яшчэ трошкі кніжнага СМРу. Гэта кніга, у якой ужо пабольш старонак, колькі, ну да, ў 2 разы, 640 амаль старонак. Гэта кніга Пола Мюррэя, якая называецца The Bee Sting, і я мяркую, што гэтая кніга таксама будзе цікавая, таму што ў яе прыгожая вокладка. Вось такая вельмі лагічная вам кніжная аналітыка ад найлепшага кніжнага блогера Беларусі. Ведаеце, кніжныя блогеры, якіх мы заслужылі, але насамрэч проста хацелася пахваліцца новымі кніжачкамі, пахваліцца тым, што я, па-першае, знайшла цудоўную англамоўную кнігарню ў Варшаве. Там процьма кніжак па-англійску, прычым кніжак такіх даволі свеженькіх і актуальных, і якія каштуюць не як крыло Боінга. Ну а таксама я нарэшце паспрабавала дастаўку Амазона і заказала з польскага Амазона кнігу на англійскай мове. Усё працуе цудоўна некалькі дзён, і кніжка ўжо ў маім пачкамаце. Ну а мы працягваем наш падкаст. І памятаеце, што не так даўно у адным з выпускаў таксама літ-навін я ўжо расказвала вам навіну пра некалькіх грузін, якія выкрадалі рэдкія бібліятэчныя кнігі па ўсёй Еўропе. Яны сябе нібыта выдавалі за навукоўцаў, каб атрымаць доступ да кніг, там яны гэтыя кнігі вымяралі, магчыма, там штосьці фатаграфавалі, сабе занатоўвалі, карацей, каб потым была магчымасць зрабіць поўную копію гэтай кнігі, каб пазней замяніць арыгінальную кнігу гэтай зробленай копіяй. Дык вось, Еўрапол, гэта паліцэйская служба Еўрасаюза,
Еўрапол паведамляе, што падазраваных у гэтай справе затрымалі. Паліцыя арыштавала 9 грузін, падазраваных у арганізацыі складанай злачыннай аперацыі па выкраданні каштоўных антыкварных кніг. Кнігі выкрадаліся з нацыянальных бібліятэк па ўсёй Еўропе, і, напрыклад, сярод выкрадзеных кніг быў арыгінальны рукапіс Александра Пушкіна. І Еўрапол заявіў, што агулам злачынная група нясе адказнасць за крадзеж не менш за 170 кніг. Фінансавы ўрон складае каля 2,5 мільёнаў еўра. Гэта, ведаеце, такія сумы, якія вы сабе нават уявіць не можаце. Толькі калі вам хтосьці скажа, што 2,5 мільёны еўра гэта умоўна 5 грузавікоў, нагружаных 1-еўравымі купюрамі. Я не ведаю, ці існую купюру 1 еўра, ніколі не бачыла. Але Еўрапол каардынаваў аперацыю з удзелам больш як 100 супрацоўнікаў, якія абшукалі 27 аб'ектаў у некалькіх краінах. І, на жаль, некаторыя з выкрадзеных артефактаў ужо прадалі. Прадалі праз аўкцыённыя дамы ў Санкт-Петербургу і Маскве, і тады сказаў Еўрапол, што фактычна гэта робіць іх незваротнымі, то бок наўрад ці ўжо такія артефакты знойдуцца. І ў красавіку ў Грузіі былі арыштаваныя 4 падазраваных, яшчэ 3 чалавекі былі затрыманыя раней у Эстоніі, Францыі і Літве, і яшчэ 2 грамадзян Грузіі знаходзяцца ў Францыі пад судовым наглядам з моманту затрымання ў аэрапорце Брюсселя ў лістападзе 23 года. А вы кажаце, што кніжны бізнес непрыбытковы. Гэта гледзячы які бізнес. Магчыма, выдаваць кніжачкі, прадаваць кніжачкі ў варшаўскай кнігарні, гэта можа быць і не надта прыбытковая рэч, але выкрадаць кніжкі з розных нацыянальных бібліятэк і прадаваць іх на аўкцыёнах, гэта нармальны такі бізнес, праўда, ёсць адзін мінус. Вас могуць пасадзіць. З іншага боку, ўжо праверана паводле ўласнага досведу, што нават калі вы працуеце ў беларускай кнігарні і нічога не выкрадаеце, вас усё роўна могуць пасадзіць. 30 красавіка не стала амерыканскага пісьменніка Пола Остера. Ён памёр у сваім доме ў Брукліне ад ускладненняў, выкліканых ракам лёгкіх. І я не магу назваць гэтага аўтара сярод сваіх, самых-самых проста улюбёных аўтараў, але з тых кніг Остера, што я чытала, а іх было 3, кожная мне трапляла ў самае сэрца, і пра кожную я магу сказаць нейкія добрыя цёплыя словы, хаця чытала гэтыя кнігі я даволі даўно. Я чытала ў рускім перакладзе некалькі яго твораў, гэта «Храм Луны», «Бруклінскія глупасці» і «Цімбукту». І таксама наступным у мяне ў планах стаіць ягоны вялізны раман 4321, гэта перадапошні раман аўтара, які выйшаў у 2017 годзе, і ён прысвечаны яго жонцы, таксама пісьменніцы Сіры Хуствет. Ну а апошняя кніга пісьменніка пад назвай «Баумгартнер» выйшла восенню мінулага года. І наогул гэты аўтар пакінуў вельмі багатую літаратурную спадчыну, так што мне яшчэ будзе што пачытаць, і мяркую, што астатнія кнігі таксама мяне не пакінуць раўнадушнымі. Бо вы разумееце, калі 3 кнігі ў аўтара з 3, якія я прачытала, мне спадабаліся, ёсць шанец, што так пойдзе і далей. Я, канешне, вельмі-вельмі на гэта спадзяюся. Нас чакае серыял паводле рамана «100 гадоў адзіноты» Габрыэля Гарсія Маркеса, і адбудзецца гэта ўжо вельмі хутка. Netflix паабяцаў, што прэм'ера адбудзецца ўжо ў гэтым годзе. І падрабязнасцяў пра тое, калі менавіта адбудзецца гэтая прэм'ера, пакуль што няма, затое нам паказалі цізер. Я вам пакіну спасылку на гэты цізер у апісанні, але насамрэч мяне гэты серыял, шчыра кажучы, мала прываблівае. Мяне больш прываблівае іншая рэч, якая склалася вось вакол усёй гэтай сітуацыі, бо калі вы памятаеце, я нядаўна расказвала, што пасля смерці аўтара выйшаў яшчэ адзін ягоны твор, які аўтар не хацеў публікаваць пры жыцці, таму што лічыў, што гэты твор недапрацаваны. Як вы памятаеце, я расказвала, што Маркес працаваў над ім, калі ўжо быў стары, ужо адчуваў сябе ў пэўнай ступені нямоглым і не мог увесь час і ўсе свае сілы аддаць на напісанне гэтага твора. Таму яму падавалася, што гэты твор недапрацаваны, і таму ён не можа ўбачыць свет. Але пасля смерці Маркеса сыны, зразумела, не паслухаліся яго, і кніга пабачыла свет вось літаральна нядаўна. І цяпер выглядае на тое, што паўтараецца гісторыя з тым, што сыны ідуць насуперак волі бацькі. Бо рэч у тым, што сам Маркес не хацеў экранізацыі 100 гадоў адзіноты. Ён вельмі хваляваўся, што тэхнічныя абмежаванні заб'юць проста ўсю магічную атмасферу гэтага рамана, які ён лічыў у сваёй творчасці галоўным.
Аднак пасля смерці бацькі сыны па-свойму распарадзіліся яго спадчынай. Яны прынялі рашэнне прадаць правы на экранізацыю стрымінгаваму сервісу, таму што вырашылі, што сучасныя магчымасці графікі і спецэфекта ўсё ж такі дазволяць ператварыць тэкст у захапляльны серыял. Але мне тут, шчыра кажучы, чуецца проста вельмі патрэбныя грошы. Вельмі хацелася б памыляцца, але баюся, што маю рацыю, бо ўжо здараецца такая другая сітуацыя, што бацька быў супраць выдання ягонага апошняга твора, бацька быў супраць экранізацыі ягонай кнігі, але сыны пасля яго смерці пайшлі насуперак волі бацькі, таму што гэта выдатная магчымасць зарабіць пабольш грошай. Бо вы ўяўляеце, што твор пісьменніка, які выходзіць пасля яго смерці, можа прыцягнуць яшчэ больш увагі, чым тыя творы, якія выходзілі пры ягоным жыцці, таму што вельмі часта так здараецца ў жыцці, што мы больш цэнім штосьці, што ўжо згубілі. І тут, па сутнасці, пісьменнік мог быць папулярны пры жыцці, як уласна і быў папулярны Маркес, але ён памірае, выходзіць нечакана раптоўна яго новы раман, і усе ягоныя фанаты, якія дагэтуль, магчыма, знаходзяцца ў нейкім такім лёгкім шоку пасля смерці аўтара, хаця, ў прынцыпе, Маркес памёр у такім даволі салідным узросце, яны бачаць гэтую новую кнігу і ўсе кідаюцца яе купляць. Ну і гэта выдатная магчымасць зарабіць для ягоных сыноў, якія валодаюць спадчынай бацькі і валодаюць усімі правамі на гэтыя творы. Мне падаецца, што гэта проста супер завязаная на фінансах гісторыя, і гэта насамрэч выглядае не вельмі прыгожа. Ну, мне так падаецца. Ну і таксама Маркес пратэставаў супраць таго, каб магчымая ўсё ж такі, калі раптам яна адбудзецца, гэта экранізацыя 100 гадоў адзіноты была на любой іншай мове, акрамя іспанскай. Ну вось тут ужо нарэшце яго волю выканалі. Серыял здымаўся уласна ў Калумбіі на радзіме Маркеса, і мова гэтага серыяла іспанская. Знойдзеныя кнігі братоў Грым, якія зніклі пасля вайны. У Польшчы ва універсітэцкай бібліятэцы універсітэта Адама Міцкевіча ў Познані нечакана знайшлі 27 кніг, якія лічыліся страчанымі пасля Другой сусветнай вайны. Можа быць, у іх там варта пашукаць, што нам трэба? Крышы Фрасіні Полацкай, што-небудзь такое, можа быць, у бібліятэцы Адама Міцкевіча ў Познані знойдзецца і гэта, але аналіз паказаў, што кнігі захоўваліся ў прыватнай бібліятэцы знакамітых братоў-казачнікаў Якаба і Вільгельма Грымаў. І адкрыццё зрабілі прафесар Эліза Печул-Кармінска з факультэта сучасных моў і Рэната Вільгасевіч-Скуцецкая, супрацоўніца універсітэцкай бібліятэкі. І свае высновы яны выклалі ў навуковым артыкуле. І тамы, знойдзеныя ў гэтай бібліятэцы, яны лічыліся страчанымі з канца Другой сусветнай вайны, як я ўжо сказала, і яны могуць зрабіць істотны ўнёсак у развіццё сучасных даследаванняў дзейнасці братоў Грым, паколькі гэтыя браты былі не толькі проста казачнікамі, якія збіралі, складалі нейкія зборнікі казак, яны яшчэ вельмі шмат зрабілі наогул у галіне літаратуразнаўства. І даследчыкі маюць надзею на тое, што фонды універсітэцкай бібліятэкі змяшчаюць таксама іншыя прадметы з прыватнай бібліятэкі Якаба і Вільгельма, якія лічацца зніклымі. У сэнсе прадметы, а не Якаб і Вільгельм. На старонках знойдзеных кніг таксама ёсць пазнакі Якаба і Вільгельма. У прыватнасці браты адзначалі ў тэкстах месцы або персанажаў, якія мелі цікавасць для іх даследаванняў. І таксама на заднім форзацы Якаб складаў спіс пазначаных фрагментаў і адзначаў старонкі, на якіх яны былі зробленыя. І ведаеце, насамрэч, гэта проста мара любога навукоўца, літаратуразнаўца, як мне падаецца, ну, прынамсі, большасці, зрабіць нейкае такое адкрыццё, знайсці, там, я не ведаю, нейкі невядомы верш Янкі Купалы, напісаны на французскай мове, там, штосьці такое, нейкае адкрыццё, якое будзе проста неверагодна дахазносным, пра што будуць пісаць у навінах, што будуць абмяркоўваць людзі ў інтэрнэце, пра што будуць жартаваць у твітары. Карацей, вось я, прынамсі, калі вучылася ва ўніверсітэце, думала, што, магчыма, калі-небудзь жыццё закіне мяне працаваць у якія-небудзь архівы, і я там буду вышукваць нейкія рарытэтныя дакументы, і, магчыма, штосьці такое знайду. Потым я зразумела, што гэта не маё, але ўсё роўна унутры падсвядома ува мне жыве той самы цікаўны навуковец, які хацеў бы зрабіць нейкае такое адкрыццё, але я разумею, што для таго, каб такое адкрыццё здзейсніць, трэба, ну, хаця б раз у архіве пабываць. Таму пакуль што ўсё, што я магу знайсці, гэта які-небудзь допіс Альгерда Бахарэвіча на Фейсбуку.
Далей у нас будуць вельмі сур'ёзныя складаныя тэмы, і нават я не буду заклікаць вас да нейкай дыскусіі, таму што гэта вельмі спрэчная тэма, але мне падаецца, што я яшчэ ні разу не агучвала чагосьці на гэтую тэму, таму ўсё здараецца ў першы раз, бо немагчыма гэта абмінуць, таму што не праходзіць і дня без навін пра Джоан Роўлінг, прычым навін не звязаных з літаратурай. Ну і апошняе, што адбывалася літаральна нядаўна з такога свеженькага, Джоан Роўлінг заклікала шатландскія ўлады арыштаваць яе за словы пра трансгендераў. Брытанская пісьменніца заявіла, што гатовая да арышту за свае крытычныя выказванні ў адрас трансгендераў. І фармальна паліцыя Шатландыі цяпер атрымала такое права дзякуючы новаму закону аб злачынствах на глебе нянавісці, які ўступіў у сілу 1 красавіка, і сярод іншага ён уводзіць пакаранне за цкаванне секс-меншасцю. І вось пісьменніца ўласна так пракаментавала новы закон. Свабодзе слова і думкі ў Шатландыі прыйшоў канец, калі правільнае апісанне біялагічнага полу лічыцца злачынствам. Джоан Роўлінг упэўненая, што такім чынам улады ставяць інтарэсы трансгендераў вышэй за інтарэсы, як яна напісала, сапраўдных жанчын і дзяўчат, паколькі апошнім ніякай дадатковай абароны закон не забяспечвае, затое ён дае ЛГБТ-актывістам багатую глебу для злоўжыванняў. І Роўлінг сказала, што мужчын, якія зрабілі трансгендерны пераход, пускаюць у жаночыя раздзявальні і прыбіральні і дазваляюць ім удзельнічаць у жаночых спаборніцтвах, а выпадкі гвалту з боку мужчын такіх заносіцца ў базы даных пра жаночыя злачынствы. І пісьменніца прывяла некалькі прыкладаў, размясціўшы ў соцсетцы X, былым твітары, фатаграфіі некалькіх мужчын, якія зрабілі трансгендерны пераход. І да фатаграфій яна дадала свае каментарыі, зразумела, вельмі правакацыйныя. І вось адзін з яе твітаў я вам зараз агучу. Вось, дарэчы, калі соцсетка цяпер называецца X, то як называюцца твіты? Я пакуль што дагэтуль не разабралася з тэрміналогіі, таму не важна, няхай будзе твіт. Я вам зараз працытую адзін з твітаў Роўлінг. Яна піша: «Далікатная кветка Кэці Далатоўскі, мужчына, які змяніў пол на жаночы, рост 195 сантыметраў, была справядліва пасля арышту адпраўленая ў жаночую турму ў Шатландыі. Там яна, напэўна, будзе абароненая ад жорсткіх і драпежных мужчын у адрозненне ад 10гадовай дзяўчынкі, да якой Кэці сэксуальна дамагалася ў публічнай жаночай прыбіральні». Вы чуеце проста колькі з'едлівай іроніі ў гэтых словах і трошку нават пасіўнай агрэсіі. І Роўлінг пажартавала над прэтэнзіямі такіх персанажаў і назвала такіх людзей менавіта мужчынамі. І яна ўдакладніла, што цяпер знаходзіцца ўласна па-за межамі краіны, але калі яе выказванні парушаюць новы закон, то яна гатова да арышту пасля таго, як вернецца ў Эдынбург. І яна заклікала тых, хто з ёй згодны, распаўсюдзіць яе запіс, яе пост з фатаграфіямі, з прыпіскай «Арыштуйце мяне». І заявы Роўлінг ужо не першы раз, заўсёды гэта адбываецца, выклікалі вельмі вострыя спрэчкі і шквал каментарыях у соцсетках. У прынцыпе, гэта было чакана. Мне падаецца, што гэтага яна і дамагалася, каб прыцягнуць увагу да гэтай, як ёй падаецца, праблемы. І ў тым ліку каментарыі былі з боку ліберальнай грамадскасці, асобныя прадстаўнікі якой з характэрнай для іх талерантнасцю, возьмем гэта ў двукосці, заклікалі паліцыю арыштаваць пісьменніцу. Я не ведаю, як гэта каментаваць, таму што я не вельмі ў гэтай тэме. Я не вельмі моцна разбіраюся ў тэрміналогіі, я не вельмі ведаю, як правільна гэта называць, як правільна ставіцца і звяртацца да такіх людзей. Я проста разумею, што у Джоан Роўлінг ёсць пэўная хваравітая фіксацыя. І адна справа, калі ты маеш нейкае меркаванне на гэтую тэму, ну, выказала ты яго аднойчы, ну окей, мы ведаем, як ты да гэтага ставішся. Але Джоан Роўлінг мэтанакіравана выказвае свае думкі, каб дамагчыся нейкай мэты. Я не ведаю, якой. Я мяркую, што яна хоча гэтым змяніць свет, толькі, ну, так проста гэта не адбываецца. На жаль, ці на шчасце. Але мне проста цікава, што як Джоан Роўлінг наогул прайшла шлях ад улюбёнай пісьменніцы там літаральна ўсяго свету з вялікай колькасці фанатаў да жанчыны, якую многія сталі лічыць у пэўнай ступені фрыкаватай, хаця, ну, пагодзімся, што часам яна прамаўляе даволі разумныя рэчы. Проста сапраўды ў наш час яны гучаць так, ну, трошачкі неталерантна. Але сэнс у тым, што цяпер
яе ненавідзяць тыя, хто раней яе любіў. І вось да гэтых людзей у мяне таксама ёсць пэўнае пытанне. Здаецца, я ўжо неяк уздымала гэтую тэму ў падкасці, што людзі вельмі непаслядоўныя ў сваёй нянавісці. Бо мне падаецца, што калі вы ўжо кэнселіце чалавека, то калі ласка, рабіце гэта паслядоўна і адмяняйце не толькі асобу, але яшчэ і тое, што яна зрабіла. Напрыклад, калі вы ўсё ж такі адмяняеце Джоан Роўлінг за ўсе гэтыя бясконцы яе неталерантныя выказванні, то, калі ласка, забудьце тады пра Гарры Поттера, таму што гэта плён яе творчасці, гэта плён яе думак, і вось гэты неталерантны чалавек, якога вы ненавідзіце, напісаў вось гэтую кнігу, у якой таксама выкладае пэўныя свае думкі і свой светапогляд, нягледзячы на тое, што гэта дзіцячая кніга, але ўсё ж такі ў ёй часам сустракаюцца даволі дарослыя рэчы. А калі людзі бяруць кнігу Гарры Поттера, любую частку, і проста замазваюць ці выразаюць з вокладкі імя аўтаркі і робяць выгляд, што Джоан Роўлінг не мае ніякага дачынення да гэтай кнігі, гэта, пагадзіцеся, максімальны абсурд. Трэба ва ўсім у сваім жыцці быць паслядоўным, і калі вы ўжо штосьці ненавідзіце, то, калі ласка, адмяжуйцеся ад гэтага цалкам. Навошта вам трымаць на сваіх паліцах гэтыя кнігі, якія напісала гэтая жахлівая жанчына? І мы можам там колькі заўгодна казаць пра смерць аўтара, пра тое, што гэтая кніга ўжо не мае да яе ніякага дачынення, але мы не можам адмаўляць той факт, што яна яе напісала. Таму, калі ўжо вы штосьці ненавідзіце, то, калі ласка, ненавідзьце цалкам і да канца. Вось такая мая парада гэтым людзям, якія, зразумела, ніколі ў жыцці не паслухаюць мой падкаст. Таму ніяк не буду даваць ніякую маральную ацэнку учынкам і словам Джоан Роўлінг, паколькі гэта не мая тэма, не мая зона адказнасці. Мне проста часам смешна пачытаць, што яшчэ чарговае можа выдаць Джоан Роўлінг, бо сапраўды часам яе каментарыі бываюць даволі дасціпнымі. Нягледзячы на ўсю неталерантнасць яе выказванняў, часам гэта проста даволі смешна чытаць. Таму я не буду адмаўляць сабе ў такой асалодзе і далей перыядычна пачытваць, што яна там яшчэ чарговага выдала ў твітары. А цяпер мы пераходзім да навін беларускай літаратуры, і гэтае падарожжа мы пачынаем з навіны ускосна-літаратурнай. Калісьці на акне салігорскай школы нумар 2 быў вітраж з беларускім першадрукаром Францыскам Скарынам. Я бачыла фота гэтага вітража ў інтэрнэце, даволі сімпатычны вітраж. Але, на жаль, цяпер нічога там на акне няма, там ёсць проста белы шклапакет. І вітраж са Скарынам быў папросту знішчаны. І як быццам гэтая навіна не патрабуе ніякіх каментарыяў, але я падазраю, што у тых, хто гэта зрабіў, хто адказны за знішчэнне гэтага вітражу, ёсць адмазка якая-небудзь у стылі, што вітраж быў ужо стары, вітраж ужо дрэнна выглядаў, таму мы яго проста прыбралі. І, лагічна ўсё правільна, навошта нешта рэстаўраваць, аднаўляць, калі можна проста знішчыць і наконт гэтага не парыцца. Логіка, я думаю, што проста жалезная. Калі вы даўно задаваліся пытаннем, як там Віктар Марціновіч, а я, між іншым, пастаянна задаюся гэтым пытаннем і не паводле ўласнага жадання, таму што ў кнігарні часта пытаюцца, ці выходзілі апошнім часам новыя кнігі ў Віктара Марціновіча і як там наогул Віктар Марціновіч. Яны задаюць мне гэтае пытанне так, як быццам я не ведаю. Я ягоная сястра і кожны дзень камунікую з ім і ўяўляю, што там у яго ў жыцці адбываецца. Але ўсё ж такі я вам раскажу, як ён там, таму што не так даўно з'явіліся новыя звесткі наконт гэтага. І між тым спачатку трэба прыгадаць, што апошні раман Марціновіча «Рэвалюцыя» выйшаў ажно 4 гады таму. Гэта было ў 2020-м, і нават гэты твор праходзіў экспертызу на прадмет экстрэмізму. І той рэдкі выпадак, калі кніга экспертызу праходзіла і прайшла. Экстрэмізму там ніякага абсалютна выяўлена не было. Кнізе пашанцавала. І, як не дзіўна, заклікаў да рэвалюцыі ў кнізе з назвай «Рэвалюцыя» не знайшлося. І вось вернемся да актуальных навінаў Віктара, бо нядаўна ён парушыў доўгую цішыню і ў сваіх сацыяльных сетках размясціў фотаздымак з Нью-Йорка. І многія, канешне, пазайздросцілі Віктару, але цяпер ён будзе жыць у гэтым горадзе
і ён там запрошаны выкладчык будзе выкладаць ва ўніверсітэце Хантер колледж і пісаць кнігу пра мастацтва таксама будзе. І як вы ведаеце, падобны досвед у Марціновіча ўжо ёсць, калісьці ён выдаў кнігу пра Марка Шагала, і не скажу, што буду надта моцна чакаць гэтую новую ягоную кнігу пра мастацтва, але ўсё ж таки паглядзім, што ў Віктара атрымаецца. Поспехаў яму на новым месцы, цяпер будзе шпацыраваць па Цэнтрал-парку і думаць пра лёс Беларусі. Вось, прыкладна так я сабе гэта ўяўляю. У Беларусі існуе даволі вялікая колькасць літаратурных прэмій. Я перыядычна дзялюся з вамі навінамі гэтых прэмій, і адна з іх гэта гліняны вялез. І гэтая прэмія даволі старая. І зараз я сказала даволі старая, а потым зразумела, што мы з гэтай прэміяй аднагодкі. Атрымліваецца, што і я даволі старая. Карацей, гэтая прэмія ўручаецца з 1993 года, і старшыня арганізацыйнага камітэта прэміі гэта пісьменнік Алесь Аркуш. Ён стаяў ля вытокаў таварыства вольных літаратараў, якім, уласна, прэмія і была заснавана. І цяпер акурат Алесь Аркуш абвяшчае штогод, хто сёлета стаў лаўрэатам гэтай прэміі. І вось сёлета спадар Аркуш нам паведаміў, што новым лаўрэатам прэміі за 2023 год стаў празаік Юрый Станкевіч. І прэмія была ўручана за агульны ўнёсак у беларускую літаратуру. І цікава, што ўпершыню ў гісторыі прэміі яе ўручылі пасмяротна. Я нагадаю, што Юрыя Станкевіча не стала 22 кастрычніка 2021 года. І вось гэтае ўручэнне так пракаментаваў Алесь Аркуш. Раней ніколі прэмія гліняны вялез не прысуджалася пасмяротна. Гэтым разам мы вырашылі зрабіць выключэнне і ўшанаваць блізкага нам па творчых маральных і жыццёвых перакананнях празаіка Юрыя Станкевіча. Пісьменніка не стала ў 2021 годзе. Двойчы яго кнігі намінаваліся на вялеса. Яго творы заўсёды былі з намі побач. Гэтым разам мы хочам выправіць ранейшую прыкрую памылку і ўшанаваць прэміі таварыства вольных літаратараў Юрыя Станкевіча. Ну і таксама, што выпуск у нас ёсць навіны пра літаратурныя прэміі, сёння было вось ужо 2 і чарговая 3. Беларуска-літоўская паэтка Ванда Мартинш-Душ-Рэйш атрымала прэмію мэра Вільні. У 2023 годзе ў фондзе «Камунікат» выйшла яе кніга «Маланкі над Вільняй», і гэта такое трохмоўнае выданне, у якое ўвайшлі арыгіналы вершаў па-беларуску, таксама пераклады гэтых вершаў на літоўскую і на польскую мову. Ну і вось так мы даведаліся пра існаванне прэміі мэра Вільні. Не ведаю, хто раней і за што атрымліваў гэтую прэмію, але цяпер вось ёсць і беларуска-літоўская аўтарка, таксама ўганараваная гэтай прэміяй. Наступная навіна, яна нейкая з такім элементам зларадства, і гэта навіна пра тое, што ў Беларусі закрываюць не толькі незалежныя выдавецтвы, але і дзяржаўныя. Сваю працу спынілі выдавецтвы «Вышэйшая школа» і «Народная асвета». На старонцы выдавецтва «Народная асвета» у Фейсбуку яшчэ 27 сакавіка з'явілася інфармацыя, што з 1 красавіка яно перастане працаваць. І яго правапераемнікам стала выдавецтва «Адукацыя і выхаванне», заснаванае Міністэрствам адукацыі. І наогул, змены ва ўсім гэтым у гэтых выдавецтвах пачаліся яшчэ ў мінулым годзе, калі абодва выдавецтвы забралі ў Міністэрства інфармацыі і перадалі Міністэрству адукацыі. Я не ўяўляю, што ў іх там адбываецца, проста не запытвайце. І наогул мне падаецца, што нельга назваць гэтае закрыццё паўнавартасным, таму што па сутнасці гэта як бы і не закрыццё, а проста ва ўсіх гэтых выдавецкіх структурах адбываюцца нейкія структурныя змены. Даруйце мне таўталогію, але яна тут якраз дарэчная. Таму не скажу, што выдавецтва закрылася, ўсіх супрацоўнікаў звольнілі, наколькі я ведаю, гэта не так. Проста яны цяпер працуюць ва ўстанове з трошкі іншай назвай. Утопія з 15 кніг, якія варта прачытаць сёлета, складзеным буйной бразільскай газетай, аказалася кніга пад назвай «Дзяўчынка з Беларусі». Яе напісала бразільская пісьменніца Бландзіна Франка, і праілюстраваў гэтую кнігу мастак Жозе Карлас Лола. І гэтая кніга выйшла ў чэрвені мінулага года. І я знайшла гэтую кнігу на сайце Амазона, знайшла анатацыю, там гэтую кнігу можна купіць, і вось мой вольны пераклад, дзякуючы Google Translate, пераклад анатацыі да гэтай кнігі, пра што яна наогул. Я не знайшла ў анатацыі ні слова пра Беларусь, таму нават цікава, як гэта будзе наогул у тэксце, але вось паслухайце, пра што гэтая дзіцячая кніга. У горадзе на беразе ракі, на вузкай вулацы, у доме з дваром, зарослым калючымі ліянамі і фіялетавымі кветкамі, жыве дзяўчынка, у якой няма маці. І няма бацькі.
ні братоў, ні сясцёр. Разам з ёй жывуць бабуля, якая не бачыць правым вокам, 3 коткі, 7 мышэй, ласка і качканосы. Усе ведаюць, што качканосы водзяцца ў Аўстраліі і што ў тым прыбярэжным мястэчку іх не было, але дома ў дзяўчынкі яны былі, прычым пудзілы. Ласка, наадварот, была вельмі жывая і заўсёды згортвалася паміж ног дзяўчынкі. Спачатку яна спатыкалася аб яе, але цяпер прывыкла і вырашыла, што найлепшае месца ў свеце для жыцця гэта не Албанія, не Балгарыя, не Данія і не Латвія. Найлепшае месца ў свеце для жыцця, безумоўна, знаходзіцца ў шкарпэтках дзяўчынкі. І дзяўчынка жыла там са сваёй бабуляй, не ведаючы, што я збіраюся расказаць яе гісторыю. І ведаеце, на моманце, калі ў гэтай анатацыі было пра тое, што найлепшае месца ў свеце для жыцця гэта не Албанія, не Балгарыя і гэтак далей, я думала, што лагічны працяг будзе, што найлепшае месца ў свеце для жыцця, безумоўна, гэта Беларусь. Вось. Але не, найлепшым месцам аказаліся шкарпэткі дзяўчынкі і, па-мойму, гэта даволі сумнеўнае сцвярджэнне. Але хто мы такія, каб спрачацца з жывёлкай? Таму вось такая кніга пра дзяўчынку з Беларусі. Усё яшчэ не ведаю, да чаго тут Беларусь, але мовай партугальскай, у Бразіліі ж партугальская мова, правільна? Карацей, мовай гэтай я не валодаю, не змагу яе прачытаць, але, магчыма, хтосьці прачытае і перакажа нам потым кароткі змест гэтай кнігі і раскажа, якое ж дачыненне да ўсяго гэтага мае Беларусь. Дунін Марцінкевіч больш не экстрэміст. Гэта навіны, якія мы заслужылі. Рэч у тым, што двухтомны збор твораў Марцінкевіча, які выходзіў у выдавецтве мастацкай літаратуры ў 2007-2008 годах, больш не лічыцца экстрэмісцкімі матэрыяламі. Вось восенню мінулага года мы даведаліся, што гэтыя кнігі трапілі ў спіс экстрэмісцкага, вось яны 10 паўгода пратрымаліся ў ім, і ўсё, і выйшлі адтуль. І, дарэчы, гэта, мне падаецца, першы падобны выпадак, калі штосьці перастала быць экстрэмісцкім. Вось бачыце, умеюць усё ж такі часам прызнаваць свае памылкі. Кніга пісьменніка Сашы Філіпенкі трапіла ў праграму «Shoot the Book» «Здымай кнігу». Гэта праграма канскага кінафестывалю, якая разлічаная на прадзюсараў. У межах спецыяльных сустрэч прадзюсарам прапануюць творы, якія можна экранізаваць. І вось сёлета ў спісе гэтага фестывалю 18 твораў, і ў тым ліку там ёсць кніга Сашы Філіпенкі, якая выходзіла па-руску пад назвай «Травля». Я так разумею, што прадстаўлены гэты твор быў па-нямецку, нямецкі пераклад, паколькі Філіпенка заяўлены ад Швейцарыі. Ну і таксама мы з вамі яшчэ трошачкі пазней пагаворым пра Сашу Філіпенку, пра іншыя яго кнігі. А цяпер мы пераходзім да навінак беларускага кнігавыдання. У 80-ю гадавіну смерці пісьменніка Галляша Леўчыка ў Мінску выйшла ягоная кніга «Божая ліра». Гэта зборнік, у які ўвайшло ўсё з творчай спадчыны пісьменніка, што ўдалося знайсці ў архівах, у музеях і бібліятэках. Укладальнік гэтага выдання літаратуразнаўца Сергей Чыгрын. І таксама ў стварэнні кнігі паўдзельнічаў даследчык Юрась Бачышча. І ў гэтай кнізе змешчаныя вершы, пераклады, проза, казані, артыкулы і таксама мноства рэдкіх раней невядомых здымкаў. І як часта гэта бывае ў Беларусі, звесткі пра тое, дзе гэтую кнігу можна купіць, я не знайшла. Калі яна ў вас ёсць, то, калі ласка, падзяліцеся ў каментарыях. У выдавецтве «Энцыклапедыкс» выйшаў першы том «Іліяды Гамера», які ўключае ў сябе 12 24 песень старажытнай паэмы. Твор пераклаў са старагрэчаскай мовы Лявон Баршчэўскі. І я задумалася, навошта наогул было разбіваць гэты твор на 2 тамы. Бо гэты твор не такі вялікі. Вось акурат пару гадоў таму я Іліяду перачытвала, і яна, ў прынцыпе, даволі тонкая. Такі вось у нас філолагаў забавы, раз на некалькі гадоў мы перачытваем Іліяду. Але цяпер мне хіба давядзецца чытаць Іліяду 3-й раз, таму што цяпер па-беларуску. І, канешне, да такога жыццё мяне не рыхтавала. Але спасылку на пакупку гэтай кнігі я пакіну вам у апісанні да выпуска. Таксама ў тым жа выдавецтве «Энцыклапедыкс» у серыі «Галерэя чалавечай думкі», у якой выходзяць філасофскія творы ў перакладзе на беларускую мову, з'явілася навінка. Гэта кніга брытанскага філосафа і нобелеўскага лаўрэата Бертрана Рассела «Мастацтва філасофствавання». Акрамя ўласна эсэ, у кнізе таксама змешчаныя кароткі біяграфічны нарыс пра аўтара і кароткі англійска-беларускі тэрміналагічны гласарый. І кнігу можна купіць у кнігарні «Акадэмкніга» ў Мінску.
Адразу некалькімі навінкамі ў красавіку нас парадавала выдавецтва Гутенберг. Па-першае, дзякуючы гэтаму выдавецтву упершыню па-беларуску з'явіліся творы Сашы Філіпенкі. Ужо цяпер у выдавецтве можна купіць яго раманы «Былы сын» і «Крэмулятар», і заказ можна аформіць як на сайце выдавецтва Гутенберг, так і купіць гэтыя кнігі афлайн у нас у кнігарні «Кнігаўка» або заказаць з нашага сайта, калі вам так зручна. Ну і таксама гэтае ж выдавецтва нас парадавала навінкай для дзяцей. Яны выдалі новую кнігу Андрэя Скурко, якая называецца «Стукі грукі, што за гукі». І гэта кніга-кардонка з ілюстрацыямі Волі Кузьміч, якая ў вершаванай форме раскажа дзеткам пра розныя інструменты. Пра інструменты не музычныя, розныя будаўнічыя інструменты, напрыклад, пра малаток, пра дрыль, што гэтыя інструменты робяць, як яны гучаць, што вы можаце пры іх дапамозе змайстраваць. Карацей, вельмі класна, што Андрэй Скурко ўзяўся за дзіцячую літаратуру, таму што гэта тое, што ў яго выходзіць вельмі здорава. І ў працяг паэтычнай тэмы былі вершыкі для дзетак, цяпер будуць вершыкі для дарослых, бо выйшла кніга вершаў беларускага паэта і мастака Міхала Немпадыстава, якая называецца «Ці помніш ты?». І, дарэчы, імя Немпадыстава сёння таксама будзе гучаць у гэтым выпуску. Ну а кніга, у якую трапілі амаль усе вершы паэта, была выпушчаная да 60годдзя творцы. І таксама ў зборніку змешчаныя фотаздымкі аўтарства Міхала. І я чую назву «Ці помніш ты», і мне падаецца, што гэта ж песня Вайцюшкевіча пра тое, калыханка для дарослых, здаецца, называецца. «Ці помніш ты, як неслі хлупоту і шэптам казалі розныя бздуры». Я ўспамінаю проста рандомныя радкі з гэтай песні. «Ці помніш ты, як мала мы спалі, ці помніш ты, як шмат мы прыснілі». Я спяваць не ўмею, таму зачытваю, але гэта цудоўная песня, гэта адна з, мабыць, маіх найулюбёнейшых песняў Змітра Вайцюшкевіча. І вось вы ведаеце цяпер, што гэтая песня на вершы Міхала Немпадыстава. Пакіну вам тут кавалачак гэтай песні ў выкананні Вайцюшкевіча. Ці помніш ты, як неслі глупоту і шэптам казалі розныя бздуры. Ну а кніга «Ці помніш ты» ёсць у продажы ў нас у кніжнай шафе. А ў выдавецтве «Тэхналогія» выйшла кніга з правакацыйнай назвай «Як гавораць беларусы». І на назву гэтай кнігі ўжо адрэагавалі падпісанты твітара кніжнай шафы, бо калі мы запосцілі гэтую кнігу, маўляў, паглядзіце, у нас з'явілася вось такая навінка. Хтосьці дасціпны, я тут раблю двукосці пальцамі, хтосьці дасціпны напісаў, што на першай старонцы напісана па-руску, а астатнія пустыя, вось такія правакацыі нібыта, але насамрэч кніга не пра гэта. Вадзім Шклярык, аўтар гэтай кнігі, расказвае пра тое, чым беларуская мова адрозніваецца ад рускай украінскай, якая ў яе дыялектная аснова і што адметнага ёсць у гаворках Беларусі. І таксама амаль на кожнай старонцы вы знойдзеце QR-коды са спасылкамі на адпаведныя карты з дыялекталагічнага і лексічнага атласа беларускай мовы. І кнігу гэтую праілюстравала Надзея Леонова. У беларускім выдавецтве «Весна», якое знаходзіцца ў Прадзе, выйшаў поўны пераклад рамана «Залміняне» Мойшы Кульбака. Пераклад з ідышу здзейсніў Сяргей Шупа. І кніга ўжо едзе да нас у кнігаўку, так што зусім хутка можна будзе купіць афлайн у нашай кнігарні або заказаць на нашым сайце. І мяркую, што многія з вас ужо бачылі або нават чыталі папярэднія выданні гэтай кнігі, бо рэч у тым, што упершыню гэты твор на беларускую мову пераклаў Віталь Вольскі, і тады гэтая кніга выходзіла ў 60-м годзе пад назвай «Зэльманцы». Потым у 2015 годзе твор быў перавыдадзены ў выдавецтве «Папуры» у серыі «Мая беларуская кніга». Але рэч у тым, што вось гэтае выданне, што выходзіла ў 60-м годзе, што потым перавыдавалася ў «Папуры», яно няпоўнае, бо ў савецкія часы гэтая кніга выдалася ў скарочаным выглядзе ў сувязі з цэнзурай. Тут все зразумела. Але цяпер, дзякуючы Сяргею Шупу, у нас нарэшце з'явілася магчымасць гэты твор прачытаць цалкам. Што, уласна, я і зраблю, калі кніга даедзе да нас з Прагі ў Варшаву. Ну а цяпер да анонсаў беларускага кнігавыдання, і пачну я з самага прыемнага асабіста для мяне. Зразумела, што тут пачынаецца самарэклама, бо 24 траўня на міжнароднай кніжнай выставе ў Варшаве нарэшце адбудзецца доўгачаканы, шматпакутны, нават выпакутаваны старт продажу кнігі Стывена Кінга «Ззянне».
Кніга таксама потым будзе даступная для пакупкі онлайн, але рассылку гэтай кнігі поштай мы пачынаем толькі праз некалькі дзён пасля старту продажаў афіцыйнага, таму што будзе кніжны кірмаш у Варшаве, які працягнецца з 23 па 26 траўня, і мы будзем цалкам пагружаныя ў гэты кніжны кірмаш. Таму калі вы жывяце ў Варшаве і хочаце атрымаць кнігу у першы ж дзень продажу непасрэдна з маіх рук, то прыходзьце 24 траўня у Палац культуры і навукі, або таксама 25-26 кніга, спадзяюся, ўсё яшчэ будзе і вы не раскупіце наклад за першыя некалькі дзён, але, канешне, было б клёва. Ведаючы беларускую літаратуру, такога не адбудзецца. Але я ўжо рыхтую чырвоны маркер, каб вам пісаць у кнізе розныя гадасці, калі раптам вам захочацца, каб я яе падпісала. Я ўсё яшчэ не вельмі разумею канцэпту, калі кнігу падпісваюць перакладчыкі, але, людзям прыемна. Няхай будзе, я не супраць, калі што. І яшчэ адзін анонс нашага выдавецтва. З'явіцца гэтая кніга ў продажы 18 траўня, і гэта кніга Эльгі Паповай «Мора ў горадзе». Гэта прыгожая дзіцячая кніга на 128 старонак, якую я ўжо чытаю. Магу трошкі вам анансаваць, каб заахвоціць вас да пакупкі гэтай кнігі, бо цудоўна мець такую магчымасць чытаць кнігі да таго, як яны афіцыйна з'явіліся ў продажы. Спачатку я падзялюся з вамі анатацыяй да гэтай кнігі. Яна гучыць так. Уявіце сабе, што мора, цэлае мора з усімі сваімі рыбамі, медузамі і акуламі залезла ў звычайнае вядро і паехала ў адпачынак. Уявіце сабе, што яно пасялілася ў ванне ў адной з кватэр вялікага горада, а пакінутыя морам піраты выправіліся на яго пошукі. Уяўляеце? Не, а дарма, таму што далей было так. Вось, а што было далей, вы даведаецеся, калі прачытаеце гэтую кнігу. У наступным выпуску падкаста я раскажу вам пра гэтую кнігу трошкі падрабязней. Зноў жа, яшчэ да афіцыйнага выхаду кнігі, каб у вас, магчыма, з'явілася больш матывацыі гэтую кнігу купіць. І трэці па парадку, але не па значнасці анонс. Гэта новы прыходніцка-авантурны раман Альгерда Бахарэвіча «Капітан лятучая рыба». Гэтая кніга выйдзе ў нас ужо 10 мая, літаральна праз тыдзень. Ілюстрацыі і вокладку да гэтай кнігі намаляваў Лявон Вольскі. І гэтая кніга сталася такім комба-сімбіёзам творчых асобаў. Тэкст напісаў знакаміты беларускі пісьменнік, ілюстрацыі намаляваў знакаміты беларускі музыка, які па сумяшчальніцтве таксама часам яшчэ і пісьменнік і мастак. Таму мне падаецца, што атрымалася такая вельмі цікавая і арганічная сумесная праца. І пра гэтую кнігу я вам яшчэ асобна раскажу ў межах падкаста, але пакуль зноў жа хачу вас заахвоціць да будучай пакупкі, раз ужо я маю такі прывілей чытаць некаторыя кнігі яшчэ да таго, як яны выйдуць з друку, таму трошкі раскажу вам пра гэтую кнігу. Наогул, гэтая кніга пазіцыянуецца як быццам бы як дзіцячая, хутчэй падлеткавая, такі падлеткавы прыходніцкі авантурны раман. Але рэч у тым, што я яе амаль вось прачытала да канца і разумею, што кніга выдатна падыходзіць для чытання не толькі дзецям, але і дарослым. Таму што дзіцячая літаратура ці падлеткавая літаратура — гэта наогул цудоўная месца, дзе можна схаваць нейкія дарослыя разумныя думкі. То бок выдаць штосьці сур'ёзнае, нейкія складаныя сур'ёзныя канцэпты за дзіцячую літаратуру, штосьці падаць завуалявана, штосьці падаць неяк метафарычна, выкарыстоўваючы, магчыма, нейкую умоўна эзопаву мову. Карацей, у дзіцячай літаратуры вельмі часта хаваюцца глыбокія сэнсы, каб гэтыя кнігі таксама маглі чытаць і дарослыя. І вось гэта гісторыя пра 15гадовую беларускую Алесю, якая жыве ў партовым горадзе на паўночным захадзе Еўропы. З гэтай кнігі мы даведваемся, што наогул яна паходзіць з Беларусі, і там яе бацькі зараз сядзяць у турме. Зразумела, што тут будзе вельмі шмат алюзій на нашу цяперашнюю рэчаіснасць. І вось гэтая дзяўчынка раптам знаходзіць сабе абсалютна незвычайных сяброў. Гэта файка, валізка і палітон. Гэта 3 звычайныя бытавыя рэчы, якія аказваюцца жывымі, умеюць размаўляць, і разам з імі Алеся выпраўляюцца ў вялікую такую прыгоду, падарожжа, вандроўку паміж рознымі кантынентамі і часам нават паміж рознымі рэальнасцямі. І гэта кніга, якая, па-першае, сапраўды даволі цікавая, дынамічная, прыгодніцкая. Па-другое,
вы адчуваеце стыль Альгерда Бахарэвіча. Альгерд Бахарэвіч застаецца сабой нават у дзіцячых кнігах. Гэта вельмі моцна адчуваецца, і плюс таксама гэтая кніга напоўнена выдатным пачуццём гумару. Як вы ведаеце, я вельмі добра стаўлюся да літаратуры, якая напісаная з гумарам і вельмі дасціпна, і мне гэтага часам не хапае нават у сур'ёзнай літаратуры, таму што любыя сур'ёзныя тэмы вельмі важна умець так добра, якасна падкрэсліць добрым жартам. І вось Альгерд Бахарэвіч з гэтым спраўляецца выдатна. Ну і таксама тут шмат вельмі цытат, якія проста кранаюць вас да глыбіні душы, таму што яны пра нас цяперашніх. І вось, напрыклад, я вам зачытаю літаральна некалькі цытат, якія мне вось трапілі зноў жа банальна ў тое самае сэрца. Зайздрошчу творчым людзям. Яны вольныя, як птушкі, ды мусіць плаціць за сваю свабоду вечнай беспрытульнасцю. І вось вы адчуваеце, наколькі гэта сугучна з тым, што адбываецца цяпер. Мне падаецца, што гэта акурат выдатна ілюструе сітуацыю, калі, напрыклад, беларускія літаратары вымушаныя знаходзіцца, можна сказаць, у выгнанні далёка ад дома, і так сапраўды яны творчыя людзі, вольныя як птушкі, але у іх зараз няма дому, таму што яны знаходзяцца ў іншай краіне, а не там, дзе яны, магчыма, хацелі знаходзіцца, і там, дзе ёсць іх дом. Ну і таксама ледзь не ў кожным творы Альгерда Бахарэвіча я сустракаю разважанні на тэму літаратуры. Няважна, гэта ягоны мастацкі твор або нейкія эсэ, кшталту як у зборніку ніякай літасці Альгерду Б. Але тут у гэтым творы таксама вельмі своеасабліва і вельмі упісваецца ў гэты твор вось гэтыя развагі пра літаратуру. Напрыклад, паміж персанажамі адбываецца вось такі цікавы дыялог. Я не буду вам падаваць ягоны кантэкст, вы гэта прачытаеце ў кнізе, але спадзяюся, што без кантэксту вы зможаце ацаніць такую лёгкую іронію аўтара. «Добрай раніцы», — сказала я. «Не разумею, што са мной. Чаму я кажу «ыбы-бык», калі «ыбы-бык»? То бок я хацела сказаць...» І я зноў інстынктыўна закрыла рот рукой. Я ўжо не ведала, што я хачу сказаць і што атрымаецца ў выніку. На секунду я нават запанікавала, але адразу ж прымусіла сябе супакоіцца. «А што такое ыбы-бык?» — спытала Валіска. «Не ведаю», — сказала я. «Я нават не ведаю, як так выходзіць. Хачу сказаць адно, а атрымліваецца ыбы-бык». «Тыповая для сучаснай літаратуры з'ява», — пракаментавала Файка. «Усе сучасныя пісьменнікі хочуць напісаць штосьці важнае, штосьці сапраўднае, а замест гэтага, якую кніжку не разгорнеш, адзін ыбы-бык. Таленту Бог не даў. Вялікая літаратура мінулага сышла ў нябыт». Таму, як вы разумееце, твор гэты мне пакуль што даспадобы. Мне засталося дачытаць там літаральна 40 старонак. І таксама ў наступным выпуску падкаста буду вам расказваць яшчэ і пра гэтую кнігу. Ну а цяпер пра анонсы іншых выдавецтваў. Неўзабаве выйдзе кніга «Бразільскія народныя казкі» у запісах Сільвія Рамэра. З партугальскай на беларускую мову кнігу пераклаў Дмітрый Магілёўцу. Я вам зачытаю анатацыю да гэтай кнігі. У выданні сабраныя бразільскія народныя казкі, запісаныя ў канцы 19 стагоддзя. Яны ўвабралі ў сябе ўсё, што складае культуру бразільскага народа. І відавочны моцны еўрапейскі ўплыў, і любоў да прыроды, уласцівую карэннаму насельніцтву, і музычны, жвавы і вясёлы подых Афрыкі. Героі гэтых казак – мурашы і пеўні, прынцэсы і малпы, злачлівы ягуар і хітры мурын. Яны хітруюць і чаруюць, перамагаюць і плачуць, альбо проста разбягаюцца абы куды, а нам, чытачам, з таго пацеха і навука. Праілюстраваў кнігу Павел Дарохін у кнізе «100 старонак». А цяпер нечакана анонс не кніг, а прэмій. 7 траўня мы даведаемся, хто стане лаўрэатам прэміі Міхала Немпадыстава за найлепшую вокладку кнігі, выдадзеную ў 2022 годзе. Цырымонія ўручэння пройдзе ў Варшаве ў аўторак а 18:00 у музеі вольнай Беларусі. І таксама на мерапрыемстве выступіць Лявон Вольскі з песнямі на вершы Міхала Немпадыстава. Так што, калі вы будзеце ў Варшаве, калі вы жывяце ў Варшаве, то завітвайце на ўручэнне прэміі, там можна будзе таксама купіць і беларускія кнігі. Асабіста я буду вам там гэтыя кнігі прапаноўваць. Так што чакаю вас усіх 18:00 7 траўня музеі вольнай Беларусі. Ну і яшчэ адзін анонс мерапрыемства, на якім мяне ўжо не будзе, але будзе мноства іншых больш цікавых людзей, таму калі вы жывяце ў адным з гэтых гарадоў, то раю вам далучыцца.
Гэта 5 гарадоў: Вільня, Рыга, Талін, Уроцлаў і Прага. І я вам хачу анансаваць такое травеньскае турнэ беларускіх літаратараў. Паэтка і перакладчыца Юля Тимофеева, пісьменнік Альгерд Бахарэвіч, выдавец і перакладчык Сергей Шупа і таксама выдавец Андрэй Янушкевіч сабраліся наведаць 5 цудоўных еўрапейскіх гарадоў, прывесці кнігі і расказаць вам пра кнігі, пра свае кнігі, пра сваю творчасць. Перадусім, Альгерд Бахарэвіч будзе прадстаўляць вам свой новы раман «Капітан лятучая рыба», пра які я ўжо расказала. Таксама Сергей Шупа будзе вам прадстаўляць свой поўны пераклад рамана «Заўмяняне», пра які я таксама вам ужо сказала. Юля Тимофеева прадставіць свой мінскі дзённік, які я ўжо прачытала і раскажу вам у адным з выпускам падкаста. А Андрэй Янушкевіч будзе, зразумела, расказваць пра нашы планы, пра эксклюзіўныя нейкія выдавецкія інсайды і наогул пра стан кніжнага рынку. Ну і, канешне ж, вы зможаце пагутарыць з гэтымі людзьмі, узяць у іх аўтографы, сфотаграфавацца і таксама купіць кнігі. І, напрыклад, жыхары Вільні маюць вялікую перавагу, бо кніга Альгерда Бахарэвіча «Капітан лятучая рыба» афіцыйна стартуе ў продажы 10 траўня, а мерапрыемства ў Вільні адбудзецца 9 і ўжо жыхары Вільні змогуць купіць гэтую кнігу. Вось такі невялічкі сюрпрызік для ўсіх, хто завітае на гэтае мерапрыемства. Таму раскажу вам даты. 9 траўня гэта будзе Вільня, 10 траўня Рыга, 11 Талін, 18 Уроцлаў і 19 траўня гэта будзе Прага. Таму, калі вы жывяце ў адным з гэтых гарадоў, то, калі ласка, завітвайце, у вас ёсць магчымасць пабачыць людзей, якія робяць сучасную беларускую літаратуру. І вы можете у нас на старонцы выдавецтва знайсці пост, напрыклад, у інстаграме, дзе падрабязна распісана, у якім з месцаў пройдзе кожнае мерапрыемства, у які час яно пачынаецца. Шукайце на нашай старонцы пост з 4 фотаздымкамі ўсіх гэтых людзей. І калі я пісала сцэнарый да гэтага выпуска, мне здавалася, што не так і шмат усяго адбылося у літаратурным свеце за мінулы месяц. Але потым запісваеш падкаст і разумееш, што ягоны хранаметраж набліжаецца амаль да гадзіны, і ясна, што не так і мала ўсяго цікавага адбылося ў літаратурным свеце ў Беларусі і за мяжой за мінулы месяц. Дзякую, што сёння былі са мной. Ніякіх больш лірычных адхіленняў. Гэта самы мэтанакіраваны выпуск падкаста за апошні час, мне падаецца. Амаль не было ў мяне ніякіх лірычных адхіленняў і пабочных гісторый. Усё расказвала выключна па справе. Проста ў канцы нагадаю вам, што калі вам хочацца падтрымаць гэты падкаст, то вы знойдзеце ў апісанні спасылку на мой Patreon. Там можна далучыцца, атрымліваць пэўныя эксклюзіўныя дадатковыя матэрыялы, якія я прадастаўляю патронам. Ну і таксама атрымаць ад мяне вялізную падзяку. І таксама, калі вы маеце нейкія пытанні, прапановы, заўвагі, то можаце іх пакідаць або ў каментарыях на Ютубе, на Кастбоксе, на Саундклаудзе. Можаце таксама пісаць на пошту belitpost@gmail.com. І таксама вы можете пісаць у Google формы. Усе спасылкі будуць у апісанні да выпуска, і там жа спасылкі на многія кнігі, пра якія я сёння расказвала, дзе іх можна купіць, як іх можна заказаць. Усё гэта ў апісанні да выпуска. А на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!